Добрый вечер, дорогие зрители. Вы смотрите «Горячий комментарий», и этот эфир проведу для вас я, Андрей Микрюков. Попрошу вас поддержать этот эфир лайками, комментариями и вопросами нашему сегодняшнему гостю. Но, пожалуйста, лишь в том случае, если вы находитесь в максимальной безопасности, а это, увы, за пределами Республики Беларусь. И не забывайте про донаты, которыми вы можете поддержать работу нашей редакции любой комфортной для вас суммой. Это сделать очень легко, просто отсканировав QR-код на экране, который вы сейчас видите. Давайте начинать. Итак, с последнего массового освобождения политзаключенных прошло уже почти 2,5 месяца. Тогда, по итогам американо-белорусских переговоров, было освобождено 250 человек. В обмен США сняли санкции с ряда белорусских госпредприятий и банков. Позже спецпредставитель Дональда Трампа по Беларуси Джон Кол заявил, что Лукашенко может освободить еще больше заключенных в мае. Май закончился. Планируемый визит Кола в Минск так и не состоялся, и о новых освобождениях политзаключенных, увы, пока ничего не известно. В нашем прямом эфире правозащитник весны и экс-политзаключенный Владимир Лобкович. Попытаемся выяснить причины так и не состоявшегося майского освобождения и перспективы выхода на свободу политзаключенных уже этим летом. Владимир, добрый день, добрый вечер. Добрый вечер, добрый вечер. Дякую, что запросили. Рад вас видеть в эфире Маланки. Спасибо, что нашли для нас время. Итак, весь май прошел в ожидании очередного массового освобождения политзаключенных. Сегодня, 1 июня, освобождения не было. Ваше мнение, почему освобождение в мае не случилось? Треба в першую чергу адзначыць, что у нас вельмі мала інфармацыі, бо тое, што адбываецца ў межах перамоваў амерыканскага боку і беларускага рэжыма, яно надзвычай закрыта. Мы не ведаем ні ўмовы перамоваў, ні графік перамоваў, ні тое, што увогуле як это все рыхтуецца і як можна паўплываць ці прыспешыць гэтыя перамовы. Таму тут мы можем толькі дадумывацца. Мы сапраўды чакалі ў траўні перамовы, мы чакалі вызвалення новых палітычных вязняў, тым больш, што гэта было анансавана з боку амерыканскага боку. І там, правда, казалось, што будзе лічба некаторыя палітычныя вязні будуць вызвалены, з чаго можна было зрабіць выснову, што іх будзе менш, чым было у снежаньскай групе, у якой я был вызвалены, ці у самой вялікай групе цакавіцкай, калі был вызвалены мой коллега Валентин Стефанович, Марфа Рабкова, Наста і іншыя палітычныя вязні, калі было вызвалена 250 чалавек. І тут можа быць шмат прычынаў. Я думаю, што яны могуць быць тэхнічныя, таму што не супадаюць графікі Лукашэнкі, не супадаюць графікі Коула, перамовы рыхтуюцца, і трэба тут нагадаць аб тым, што такія перапынкі вялікія ўжо былі паміж перамовамі. Паміж кожным этапам вызвалення было 2-3 месяца, а у, скажем, той групе, якой был вызвалены я, у снежні прайшло больш 3 месяцаў пасля прамежка часу паміж вераснем і снежнем. Таму мы да гэтага часу яшчэ чакаем. Мы разлічваем на тое, што ў польскім часе гэтая сустрэча адбудзецца, і тым больш такія сігналы ёсць. Самае галоўнае, што гэты трэк і гэтыя перамовы працягваюцца. І самае галоўнае, што гэта не знята з парадку дня і рэжыма, і амерыканскай адміністрацыі. Таму я веру ў тое, што ў хуткім часе у нас будуць добрыя навіны. Согласитесь, что май был такой напряженный в этом смысле, потому что даже же вот Пастор приезжал, популярно известный и приближенный к Трампу, и на Чижовку-арену, и была личная встреча с Лукашенко, и он даже на этой Чижовке-арена всем предлагал молиться и призывал за Лукашенко, и будь он проклят Путин, и другие. Все-таки ждали мы... Да, мы і тады чакалі гэтага вызвалення. Мы думалі, што нейкае хаця бы нейкі сімвалічнае, то бок тое, што хоць нейкая лічба палітычных вязняў будзе вызвалена. Тым больш тое, што гэтая сустрэча з Пастарам таксама адбывалася у агульным кантэксце перамоваў і з удзелам каманды Коула.
і мы ведаем то, што і жонка самого Кола прысутнічала на гэтай сустрэчы, і гэта давала пэўную надзею, але бачна тое, што гэта не адбылося, і тут можна меркаваць, што гэта таксама не адбывалася не па тэхнічных прычынах, але у тым ліку і па палітычных прычынах, таму што бачна тое, што стало ўжо публічным, тое, што адміністрацыя Дональда Трампа, дзяржаўны дэпартамент прапановвае і заклікае краіны ўсходняй Европы, в першую чаргу Літву, Польшу, Украіну, перагледзець свой падыход па транзіту беларускага калія, і магчыма, што беларускі бок наступныя вызваленні, якія мы чакаем, магчыма, звязвае з вырашэннем гэтага пытання. Але гэта, яшчэ раз кажу, то, што такія проста меркаваныя развагі, таму што мы не маем дакладнай інфармацыі. Магчыма, тое, што беларускі бок паставіў умовай тое, што мала зняцця амерыканскіх санкцыяў, таму што калій немагчыма проста паветрана-кропельным шляхам транспартаваць. Для гэтага трэба транзіт, трэба месца перевалкі. І я думаю, то, што гэты перапынак таксама звязана з тым, што пакуль што не ўдалося адміністрацыі США вырашыць пытанне по далейшему транзиту белорусского калия. Да, это, конечно, совершенно логично, потому что я предполагаю, если мы вдруг вот завтра, послезавтра услышим о том, что, возможно, Литва готова или Украина открыть границы для транзита, значит, уже можно уже точно на 100% готовиться к действительно массовому освобождению политзаключенных. Конечно, я упэўнены в том, что такие рашэнні яны бы, ну, скажем так, прыспешылі гэты перамоўны працэс по треку США режим Беларуси. Кстати, я недавно читал вот такое мнение комментаторов по поводу неосвобождения Майского, то, что в мае проходит День солидарности с политзаключенными, 21 мая, это день гибели Витольда Ашурка, и это для Лукашенко май месяц вообще явно раздражающий фактор, потому что действительно же наблюдается серьезная солидарность с политзаключенными Беларуси по всей Европе. Я не думаю, что это связано с этой датой. Гэтую дату беларускі рэжым адзначыў па-іншаму. Ён правёў дзесяткі ператрусаў у кватэрах сваякоў і былых палітвязняў, там ліку і мяне, і іншых маіх сяброў і калегаў, і узбуджэннем новых крымінальных спраў у дачыненні да тых людзей, якія знаходзяцца па-за Беларусю. І гэта такая, скажем, рэакцыя беларускіх спецслужбаў на гэтыя шэраг мерапрыемстваў, звязаных з днём салідарнасці з беларускімі палітычнымі вязнямі. Я думаю, што все ж таки, улічваючы важнасць для Лукашэнкі і ўзровень перамоваў, які ёсць спецыяльны дакладчык Трампа, спадар Коул, і я ўпэўнены, што гэта не звязана з нейкімі такими актыўнасцямі з боку беларускай апазіцыі. І я упэўнены, што рэжым і прапаганда абыграла бы гэтую дату, тым больш, што в Беларусі на ўзроўні там афіцыйнай прапаганды гэтая дата, безумоўна, ніякім чынам не гучыць і не гучала. Таму я думаю, што тут больш прагматычныя прычыны, яны в першую чаргу звязаны альбо з тэхнічнымі графікамі перамоўшчыкаў, альбо сапраўды гэта звязана з вось гэтым спыненнем, ну, невырашэннем праблемы для беларускага рэжыма па транзіту калія пасля того, як з яго былі зняты амерыканскія санкцыі. Владимир, а как должны себя, вот ваше мнение как правозащитника, вести себя, ну, скажем так, политики, такие четкие с Лукашенко, если вот они, например, знают, что Лукашенко освобождает определенное количество политзаключенных, появляется новое количество политзаключенных. Сегодня открыл ваш сайт «Весна», правозащитный центр, 20 новых политзаключенных. Было 854, сегодня 20 новых. Да, про гэта я і мои калегі кажам увесь час, тому што мы не можам знаходзіцца у гэтым заганным коле, калі мы, напрыклад, зараз будзем дамагацца і даможемся вызвалення палітычных вязняў, але праз год будзем зноўку у вас в эфіры абмяркоўваць толькі 1000 іншых прозвішчаў.
Таму гэта безумоўна абсолютно недапушчальна. І таму мы заклікаем каб любы ўзровень перамоў з рэжымам, любыя саступкі з рэжымам былі звязаны з сістэмнымі зменамі. Каб гэтыя сістэмныя змены ўключалі не проста вызваленне людзей, але адназначныя, абсолютно зразумелыя і ясныя гарантыі таго, каб новыя палітычныя вязні не з'яўляліся. То бок рэжым не толькі павінен пачаць вызваляць людзей, працягваць вызваляць людзей, ён яшчэ павінен змяніць практыку. І у межах гэтай практыкі ён павінен адмовіцца ад крымінальнага пераследа, адмовіцца ад пастаяннага ціску і тэрору да людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. І павінна быць вось гэты такі калідор бяспекі, каб людзі разумелі аб тым, што практыка крымінальнага пераследа спынена. Таму вельмі важна, каб умовамі перамоў былі не толькі прозвішча, але ж яшчэ і канкрэтныя дзеянні з боку беларускага рэжыма па адмову ад вось гэтых рэпрэсіўных практыкаў, якія ўжо зараз, на жаль, у Беларусі расквітнелі у выглядзе амаль тысячи палітычных вязняў. Таму мы, праўда, топчемся на адным месцы, мы адных вызваляем, іншыя папаўняюцца, і гэтае кола заганнае павінна быць спыненае, і таму інструментарый санкцый вельмі важны, бо яны павінны якраз і прыводзіць да таго, каб рэжым быў заахвочаны і у тым ліку адмаўляцца ад такіх практык. Владимир, а вы лично, вот как правозащитник, как экс-политзаключенному, верите, что Лукашенко может остановиться и просто приостановить репрессии в стране? Беларускі рэжым, ён вельмі ручны, ён кіруецца як такі просто тумблерам. Гэта нават адчувалася ў турмах, калі я быў зняволены, аб тым, калі наступалі перыяды, калі просто за адзін дзень, на наступны дзень рэпрэсіі ў калоніі супраць палітычных вязняў спыняліся на нейкіх паўгода, 6-7 месяцаў, потым зноўку аднаўляліся. Ці ўключаўся тумблер, і мне і іншым палітычным вязням забараняліся, асабліва ў турмах, забаранялася любая перапіска, і наступаў такі перыяд інкамунікада. І гэты рэжым ручны. Ён можа кіраваць той сістэмай, якую ён адбудаваў. Мы гэта бачылі з 14 по 20 год, калі рэпрэсіі насілі вельмі кропкавы і мінімальны характар, а крымінальнага пераследа фактычна не было. Таму я упэўнены, што все залежыць ад палітычнай волі, і што у гэтай сістэмы хопіць і здаровага розума, і у прынцыпе такой адказнасці за перамовы, в якіх ён вельмі зацікаўлены, аб тым, каб ад гэтых практыкаў адмовіцца. Але, як таксама сведчыць гісторыя стасункаў, гэты рэжым, ён абсалютна нерэфармуемы, і ў выпадку хаця б першай мінімальнай пагрозы для свайго захавання, ён, канечне, вернецца да гэтых практыкаў. Але зараз самае галоўнае проста ратаваць жыцці людзей, ратаваць тых людзей, якія за кратамі, і ні ў якім разе не дапускаць з'яўлення новых палітычных вязняў. Пра гэта трэба дамаўляцца, так. Владимир, а освобождение Олеся Беляцкого, его такая сейчас активная деятельность по поводу презентации и репрезентации белорусов по всему миру, она помогает? Вот давайте обсудим недавнюю его встречу с Папой Римским Львом XIV. То есть даже стало известно, что Олесь передал какое-то письмо с просьбой повлиять. На кого вот повлиять? И даже говорят, что был какой-то список конкретных политзаключенных в этом письме. Вот Папа Римский, условно говоря, на что может повлиять? Ну, гэта даволі сімвалічная фігура, вельмі важная і знакавая для заходняго дэмакратычнага свету. І яшчэ прашу звярнуць увагу аб тым, што беларускі рэжым мае ўжо некалькі для сябе паспяховых спробаў адыходу ад санкцый, ад ізаляцыі, у першую чаргу праз наладжанне стасункаў з Ватыканам. Таму Ватыкан з'яўляецца вялікім каналам, з якім рэжым размаўляе, і пазіцыя якога для рэжыма важна. Таму я, і улічваючы ролю, тую гуманітарную місію, і тую праваабарончую пазіцыю, якую займае Святы Престол,
яна дае магчымасці, дае інструменты дамаўлення і просто такого гуманітарнага ратавання людзей. Таму вось тую адвакацыйную працу, якую праводзіць спадар Беляцкі, яна надзвычайна важна, і яна сапраўды просто ратуе жыцці людзей. Таму я асабіста лічу яе вельмі яскравай і паспяховай і вельмі патрэбнай. Таму добра, што ў нас у беларускага грамадства з'явіўся такі голас у выглядзе нобелеўскага лаўрэата, з якім сустракаюцца палітыкі такого ўзроўня, як Папа Рымскі, і да якога прыслухоўваюцца палітыкі такого ўзроўня, як Папа Рымскі. Владимир, а действительно ли были какие-то имена вот в этом письме? Я понимаю, что их не надо публичить ни в коем случае, но они действительно были? Я не ведаю дакладна, это трэба спытаць у спадара Беляцкага, но як я разумею, што і ведаючы, што спадара Беляцкі просіць за людзей, якія знаходзяцца ў так званым гуманітарным спісе, тыя людзі, якія ў вельмі цяжкім фізічным стане, маральным стане, якія ўжо доўгі тэрмін знаходзяцца за кратамі, у каго сем'і, жанчыны. Таму гэты так называемый гуманітарны спіс, конечно, прасоўваецца, і таму я абсалютна не выключаю аб тым той, што у гэтым звароце да папы быў в тым ліку і персанальны пералік людзей, вызваленне якіх крытычна важна для того, каб яны просто выратавалі іх жыцці. Согласитесь, да, вот влияние католической церкви в Европе и на европейских политиках, оно очевидно и очень сильное. Но вот это как можно вообще скоррелировать с тем, что именно католические верующие сейчас в Беларуси тоже подвергаются репрессиям? Опять же, не только белорусские католические верующие, но вот недавняя новость о том, что арестовали литовца, который приезжал, вот в Поставский район он приезжал к старообрядцам. То есть все равно же репрессии в сторону религиозных конфессий в Беларуси происходят и усиленно тоже. Конечно, и не глядячи на то, что пастор Грэм приехал в Беларусь, отбылся велизнейший фестиваль в Беларуси, у Менску, на одной из ключевых аренаў Менска, але все равно мы бачим, что религийные свободы в Беларуси притискаются. То, что католицкий костел так само находится под пэўным ціскам наступства 2020 года, то, что, как минимум, можно сказать про той чырвоны костел у цэнтры горада, які да гэтага часу замароджаны і не быў вернуты вернікам, рымакатолікам. І вось той выпадак, про які вы вельмі слушна падкрэслілі зараз з літоўскім рэлігійным актывістам, які быў затрыманы ў Беларусі, так забыццам бы незаконнае набажэнства з парушэннем патрабавання беларускага заканадаўства. Гэта все сведчыць аб тым, што не можа быць, калі у дзяржаве парушаюцца асноўныя палітычныя, грамадскія правы, то яно не кранецца рэлігійных правоў. Гэта класічная сітуацыя з усімі рэпрэсіўнымі рэжымамі. Яны абавязкова у тым ліку перакідваюцца на рэлігійныя грамады, і таму мы зараз бачым такую просто класічную сітуацыю, калі у тым ліку прыйшлі за вернікамі. І я яшчэ раз хочу, вельмі спадзяюся аб тым, ведаючы той, што для той же адміністрацыі ЗША вельмі важны рэлігійныя свабоды, про гэта неаднойчы выказваўся і асабіста Дональд Трамп. Я думаю, той, што гэтыя практыкі таксама будуць насіць кропкавы характар, а лепш, каб іх увогуле не было. Но ведь, наверное, согласитесь, что не зря, неспроста, вернее, арестовали литовца вот в контексте обсуждаемой сегодня нами транзита возможного Беларусь-Калия продуктов через Литву. То есть так называемые власти таким образом тоже вот берут новых заложников, чтобы было можно выгоднее торговаться в будущем. Конечно, я упэўнены тое, што гэта таксама сігнал літоўскаму боку, як адказ на тое, што яны не пагаджаюцца з безумоўна тым же транзітам, пра што мы з вами размаўлялі. Таму безумоўна і вось гэта рыторыка і пагрозы нейкіх вайсковых умяшальніцтв, вайсковых дзеянняў дачынення да краінаў Балтыі, якія сыходзяць ад Расіі і ў першую чаргу, гэта все і абвастрэння сітуацыі з тым, што закладнікаў набіраюць, гэта все таксама выкарыстоўвае беларускі рэжым для того, каб прымусіць літоўскі ўрад пайсці насустрач у
пытання адмены дазволу транзита калі. Владимир, не могу не обсудить еще политзаключенных подростков, потому что, опять же, сегодня День защиты детей, 1 июня, а в Беларуси только за прошлый год 40 несовершеннолетних были осуждены по политическим статьям. Я сейчас позволю произнести себе несколько имен. На данный момент в стране насчитывается 4 подростка, которых осудили на тюремные сроки еще до достижения совершеннолетия. Елисей Кузнецов 3 года и 6 месяцев. Дмитрий Захарошко 10 лет и 6 месяцев. Трофим Борисов 12 лет заключения и Александра Пулинович 10 лет и 3 месяца. Это понимаю, что цифра не отражает реального масштаба проблемы, поскольку многие случаи, как и вы говорите сами, правозащитники, остаются неизвестными. В этом смысле вопрос, знает ли, например, Джон Коул о том, что в белорусских тюрьмах сидят подростки по политическим статьям? То есть и доносится ли эта информация до тех же американских чиновников и европейских? И есть ли шанс, что именно дети выйдут на свободу? Я ведаю дакладна, што гаварылася, таму што гэтыя людзі таксама знаходзяцца ў гуманітарным спісе і на тых кантактах і камунікацыях, якія удзельнікі перамоваў ці дарацы, якія маюць уплыў на перамовы з боку амерыканскага боку, яны ведаюць гэтыя крытычныя кейсы, якія датычныя ў тым ліку і дзяцей, калі мы зараз кажам, разумеючы сённяшнюю дату Дзень абароны дзяцей. І гэта, конечно, то, што дзеці-закладнікі, это абсалютна абуральна і недапушчальна. І я дакладна лічу, што гэта вядома амерыканскаму боку і што яны таксама падзяляюць абсалютную недапушчальнасць наяўнасці такіх палітычных вязняў, як непаўнагадовыя дзеці, якія, безумоўна, ні в якім разе, асабліва з такімі фантастычнымі тэрмінамі, якія ім вынеслі. Гэта і ва ўмовах пазбаўлення волі, ведаючы, якія ўвогуле норавы, якія ўвогуле сітуацыя ў так званай малалетцы, у гэтай калоніі для непаўнагадовых, гэта, конечно, вельмі вялікая такая боль усіх нас праваабаронцаў. Мы спадзяемся, што гэтыя людзі ў хуткім часе таксама гэтая моладзь будзе на волі. Владимир, я вот сейчас произнес имена, которые мы знаем, то есть факты, цифры, которые дает «Весна» и другие правозащитные организации. Но мы можем хотя бы предположить, сколько на самом деле, насколько больше подростков находится сейчас в тюрьмах именно по политическим статьям? Не можем. У нас, на жаль, няма гэтай інфармацыі. Мы, на жаль, і это датычыцца ўсіх катэгорыяў, мы не ведаем дакладную лічбу, колькі людзей зараз знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі па палітычных матывах, в тым ліку і непаўнагадовых. Я вельмі спадзяюся, што мы ведаем кожнага і кожную, але баюся, што гэта не так. Што мы знаходзімся ў сітуацыі, калі все прозвішчы невядомыя. І таксама я лічу тое, што адзін з умоваў перамоваў з беларускім рэжымам павінна быць адкрыццё гэтых спісаў. Мы павінны ведаць рэальную тых людзей, рэальную колькасць тых людзей, каго неабходна вызваліць. І таму мы, як праваабаронцы, заклікаем людзей не баяцца, людзей паведамляць нам пра сваіх сваякоў, знаёмых, сяброў, якія знаходзяцца зараз за кратамі. Таму што вельмі важна, каб ніхто не быў забыты і каб гэтыя перамовы реально скончыліся тым, што все без выключэння апынуліся на волі. І тут вельмі важна, каб проста родныя нас інфармавалі. І таму я яшчэ раз, карыстаючись магчымасцю, звяртаюся паведамляць беларускім праваабаронцам прозвішчы тых людзей, каго не мае зараз спіс. Да, призываю наших зрителей или тех, кого знают наши зрители, обязательно обращаться в правозащитный центр «Весна» или к другим правозащитникам, которых вы знаете. Ну и тогда, резюмируя наш эфир, понимаю, что мы живем во время, когда прогнозов никаких делать невозможно вообще, тем более, что касается переговоров и взаимоотношений, например, с Лукашенко. Но как вы думаете, и как правозащитник, ну и как человек, и как экс-политзаключенный, летом вот этим что-то изменится? Приедет Коул в Минск? Выйдут ли политзаключенные этим летом или будем ждать до осени? Я спадзяюся, што нават гэтым месяцам. У меня есть такое спадзяванне, што нават гэтым месяцам у чэрвені
перамовы адбудуцца і пэўная колькасць, спадзяюся, што нават больше, чым яна была дагэтуль, людзей выйдзе на волю. Спадар Владзімір, шчыра вам дзякуй за гэтую гутарку. Дзякуй вам. Шчыра дзякуй. Беражыце сябе і жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй вялікі, да пабачэння. До побачення. Правозащитник весны и экс-политзаключенный Владимир Лобкович был в нашем вечернем эфире. А вам, дорогие зрители, напоминаю, что мы теперь есть и на Patreon. Поддержать нас очень легко, просто отсканировав QR-код на экране, который вы сейчас видите. Это помогает существовать независимой белорусской журналистике и развивать Маланку. Спасибо вам за вашу поддержку, ваши лайки, просмотры и комментарии. Берегите себя. Обязательно увидимся. Живе Беларусь!